Роўна праз стагоддзе Брэст зноў стаў пляцоўкай для перамоў, на гэты раз для навуковых. Мемарыяльны комплекс «Брэсцкая крэпасць-герой» выступіў ініцыятарам правядзення міжнароднай канферэнцыі «Сакавік 2018» на зломе гісторыі. У нас гости присутствуют из России, из Украины. Полагаем, что какие-то новые моменты, а может быть и открытия мы сегодня услышим. Возможно, некоторые моменты найдут отражение при создании экспозиции «История Брестской крепости». Новым экспонатом, напэўна, зможа стаць унікальны відэазварот дачкі кіраўніка дэлегацыі Советской России, привезены удзельніцай конференции. Я на этой конференции представляю Геляну Григорьевну Тартыкову-Сокольникову. Это дочь Григория Яковлевича Сокольникова, руководителя делегации по подписанию Брестского мира. Очень много собрали свидетельств о жизни, деятельности Сокольникова, в том числе и о его дипломатической деятельности. Предметом абмеркавання для гостей конференции стали не только удзельники мирных перамоў 1918 года. Важным аспектом размовы стала сучасная оценка вынікаў Брэсцкага миру як для Беларуси, так и для іншых краін былога СССР. Це той мирний договір, який... Гэта той мирны договор, які, па-першае, сапраўды быў першы ў ліку тых мирных договораў, якія завяршалі Першую сусветную вайну. Па-другое, гэта той Брэсцкі мирны договор, які даў магчымасць Украінскай Народнай Рэспубліцы сапраўды стаць дзяржавай агульнапрызнанай на міжнароднай арэне. Брэсцкі мір разглядаецца як адна з прычын, якая прывяла да стварэнню спачатку Беларускай Народнай Рэспублікі, а потым і Беларускай Савецка-сацыялістычнай Рэспублікі. Ну і з другога боку, Брэсцкі мір – это практычна першы ў 20 стагоддзі прыклад падзелу Беларусі паміж рознымі дзяржавамі. Каб не паўтараць гісторыю, разам з ёй і памылкі, важна памятаць сваё мінулае. Крысціна Пратасавіцкая, Роман Філюціч, тэлерадыёкампанія «Брэст».